Вітаю вас усіх. Гэта падкаст «Вось што я знайшоў у Вікіпедыі», у якіх я, Уладзь Кароткі, запрашаю сваіх сябраў, цікавых людзей, часам нават даследчыкаў, не сёння, у сваю студыю, каб абмеркаваць з імі крутыя тэмы, якія мы знайшлі у сеціве, ці ў кнігах, ці ў нейкіх артыкулах. І я так вольна пачынаю, таму што тут я сабраўся не адзін, а з двумя сваімі сябрамі з Вікці і з Мікітай, якіх вы маглі ўжо чуць у мінулых выпусках, Вікцю нават 3 разы. І я рада вас вітаць і падайце голас. Вітанкі, вітаю ўсіх. Ну, слухай, наконт даследчыкаў не ўпэўнена. Но ўжо будучых, так. Давай называць себе вольнымі рэсёрчарамі. Гэта ж сёрферамі Вікіпедыі, я б так сказала. Ну, не толькі Вікіпедыі, тому што недавно пра нас напісалі, типу, то, што яны знайшлі ў сеціве. Думаю, блин, ну я там чытаю кніжкі спецыяльна для выпускаў, а вы тут кажаце, што толькі ў сеціве. Так, гэта праўда. Так, і сёння для нас падрыхтавала тэму Вікця, а ў наступным выпуску, які выйдзе праз тыдзень, уже будзе Мікіцін. І Вікця, раскажы, пра што ў цябе сёння. Сёння я буду распавядаць пра даволі цікавую рэч, якую можна перакласці на беларускую як спор пра жанчын і адначасова спор жанчын. Таму што са старафранцузскай гэта даволі цяжка зрабіць, але трохі пазней я растлумачу, пра што ідзе гаворка, але галоўнае, што гэта мы зноўку засяродзімся на сярэднявеччы, як ужо аднойчы рабілі мы з Уладзем, дарэчы, у гэтым падкасце, але гэтым разам менавіта на жанчынах у сярэднявеччы. Больш усё, больш ніякіх мужчын. Іх пакідаем у мінулым. Тут я магу толькі зрабіць 2 спасылкі. Па-першае, на выпуск пра Трубадура, які абавязкова слухаце, а па-другое, ужо мы гаварылі з Ганнай Дзягіль з падкасту «Так склалася гістарычна» пра такую жанчыну Сафанізбу Анкісола, якая ўжо была падчас Рэнесансу. Там таксама мы крыху акрэслялі часы канчатку сярэднявечча, ну, як, знаеш, як я зрабіў рэсёрч, не як ты, які чалавек, які гэтым сапраўды займаецца. І вось цікава, што сёння будзе. Так, і таму мы пачнём, напэўна, з таго, якое палажэнне ў грамадстве займала жанчына ў сярэднявеччы, і гэта даволі цікавая заўсёды тэма, таму што мы прызвычаіліся думаць пра сярэднявечча як пра нейкае такое цёмную прастору, цёмны час, у які адбываецца толькі максімум эпідэміі, і я не ведаю, усіх пагрызлі пацукі. Вось, тыпу, як Юрый Станкевіч апісвае ў сваіх творах асяроддзе, вось гэта было ў сярэднявеччы. Тое самае, што і ў беларускай вёсцы напрыканцы 90-х. Але ўсё ж такі тое месца, якое займалі жанчыны ў грамадстве, у сярэднявеччы адрознівалася ад беларускай вёскі напрыканцы 90-х. Нечаканае параўнанне. І больш за тое, я б нават сказала, што статус і грошы яны вырашалі. Тыпу, калі ў цябе былі статус і грошы, то не так важна, жанчына ты ці мужчына. Я думаю, што, мяркую, што і цяпер гэтая прыкладна сістэма захавалася, але трэба заўважыць, што насамрэч вось мой самы улюблёны прыклад жанчыны сярэднявечча, гэта моя улюблёная гістарычная персанажка Алейнора Аквітанская. Вось, тыпу, калі ў мужчын пытаюцца, як часта вы думаеце пра Рымскую імперыю, яны адказваюць кожны дзень, то калі ў мяне спытаць, як часта пра Алейнору Аквітанскую, я таксама так скажу. Вось, яна ў сярэдзіне 12 стагоддзя абсалютна спакойна разводзіцца з сваім былым мужам, з французскім каралём, і дагэтуль нам не да канца вядома, чаму яна гэта робіць. Таму што у яе былі нейкія палітычныя перспектывы, ці проста таму, што ёй не падабалася. Вось, і далей яна выходзіць замуж за ўжо англійскага караля, але ўсё гэта цікава, таму што мы гаворым пра сярэднявечча, і як бы там разводы, не вельмі паважаліся царквою, а яе разводзіць персанальна папа рымскі, і з гэтым наогул ніякіх праблем не існуе. І вось тут мне трэба будзе Мікіцін дапамога, таму што, як я разумею, вось гэтае супрацьстаянне паміж Англіяй і Францыяй, якое потым скончылася сталетняй вайной трохі пазней, яно прыкладна пачынаецца, вось калі Алейнора Аквітанская свае землі, якімі яна валодала, яна як бы перадае іх пад ахову англійскай кароны, і вось так цікава, што тое, што яна проста захацела сабе іншага бойчыка, гэта прывяло да проста бойні сталетняй на мапе Еўропы. Ці гэта праўда?
Если честно, этот момент как-то от меня совершенно ускользает. А что я хотел действительно тебя спросить? Так это на каких правах она смогла распоряджаться собственностью? Просто жанчыны маглі распараджацца уласнасцю і маёмасцю, і гэта прапісана ва многіх еўрапейскіх кодэксах прававых. Найчасцей за ўсё пры сярэднявеччы мы кажам пра салічыцкія праўды, і у адным з найвядомейшых зборнікаў ісландскіх законаў таксама мы сутыкаемся з тым, што жанчына можа быць раўнапраўнай прававой суб'екткай, і з гэтым не будзе ніякіх праблемаў. Гэта была яе зямля, і яна паколькі яна належала да каралеўскай сям'і французскай, яна была лічылася за Францыяй. Потым калі яна перайшла ў іншую сям'ю, і вось я так разумею, што і гэтыя землі яны таксама пачалі адносіцца і належаць да англійскай кароны, але ж мы ж кажам пра сярэднявечча, тыпу не пра суперустойлівыя дзяржаўныя граніцы, не дай Боже, и все такое. На этом я хотел спросить все-таки еще раз, потому что если я не ошибаюсь, то по варварским правдам европейским женщины действительно могли обладать какими-то, распоряжаться своим имуществом в каких-то определенных случаях. То есть это она унаследовала от отца? Дарэчы, я не ведаю, ці гэта былі айцоўскія яе землі, але мяркую, што так, таму што у нас ёсць два варыянта развіцця падзеяў. Гэта ці тое, што называецца утренні дар, як гэта сказаць па-беларуску? Утренні дар. Ранішні падарунак. Во Францыі гэта утренні дар, у нас гэта ранішні падарунак. Крыцей, гэта тая маёмасць, якую мужчына дорыць жанчыне перад жаніцьбай, але зразумела, чаму ён гэта робіць, таму што на ўсялякі выпадак, таму што калі ён памрэ, што цалкам даволі верагодна, калі мы кажам пра сярэднявечча, то жанчына, якая застанецца ўдавой, ёй жа трэба будзе на штосьці жыць і як-небудзь існаваць у гэтым свеце, і вось гэта тыя грошы, якія ёй застануцца. То бок гэта такая прэвентыўная патрыархальная мера. Пачакайце, гэта вельмі смешна ад вядучага падкасту, таму што я ў нейкі момант зразумеў, што вось мы абмяркоўваем з вамі становішча жанчын у сярэднявеччы, і я забыў, якая тэма ў нас, да чаго мы імкнемся, якая ў нас, калі акрэсліць яе, пра што, да чаго мы крокаем. Так, канешне, выбачайся, мы размаўляем сёння пра спор пра жанчын ці спор жанчын. Так, і гэта? І гэта першыя феміністкі ў гісторыі. Окей. Это як некая што? Это як суполка? Як это? Ага. Трэба было гэта спачатку сказаць, каб заклікбейціць, але, мяркую, перад... Да, ты сказала, я просто гэта я згубіў. Добра. Просто пра першых феміністак. Вось. І просто што наогул, існавала нават такое, існуе зараз у гістарыяграфіі такі панятак, як фам-соль, гэта самотная жанчына, літаральна. Гэта якраз такі прававое становішча жанчыны, якая застаецца адна на тых тэрыторыях, адкуль уладар кудысьці сышоў. А сышоў ён хутчэй за ўсё на вайну ці ў крыжовы паход. Вось. І такіх прыкладаў у нас вельмі много. Напрыклад, у нас ёсць Матыльда Тасканская, якая наогул, яна свайго мужа просто збросіла і сказала: да, ідзі ты. І засталася адна, і вельмі крута кіравала. Вось, у нас ёсць Кацярына Сфорца, у яе прозвішча гэта не пусты гук для ўсіх беларусаў і беларусак. I'm sorry. І Кацярына Сфорца, яна таксама кіравала сваімі землямі і удала іх ахоўвала ад розных нападак і гэтак далей. Таму, ўсё давайте спачатку адрынем вось гэты міт пра тое, што жанчыны не мелі ніякіх правоў. Не, правы жанчын так істотна пагоршыліся ўжо ў 18-19 стагоддзі. Ёсць Я просто это тое, што я ў тым ліку казаў у выпуску пра сафанізм. Мне просто прыемна, што гэта не толькі моя думка, а яшчэ людзі, якім я больш давяраю у ведах, гэта пацвярджаюць. Сапраўды у нас ёсць такое ўяўленне, што вось там жанчыны, плюс мне здаецца, вось тыя жанчыны, пра якіх ты называеш, гэта ўсё ж такі жорстка прывілегаваныя асобы. І вось мне заўсёды ў гэтым вось
у такім варыянце заўсёды цікава, вось як жылі сяляне. Я думаю, што вось у іх, то што ты казала спачатку, іх становішча ад беларускіх сялян адрозніваецца ўжо у боку правоў не так моцна і на працягу стагоддзяў таксама. Таму я думаю, што жанчыны, як я уяўляю, пра якіх ты будзеш гаварыць, яны будуць менавіта з нейкіх высокіх крацей, так. Не кажу пасаду, як это? Высокаранговыя. Яны статусныя. Яны сапраўды арыстакраткі, і больш за тое, тут трэба адразу падкрэсліць некалькі момантаў. Па-першае, мы проста не ведаем асабліва, як жылі сяляне і сялянкі, і у нас проста няма крыніц інфармацыі, каб пра гэта даведацца, мы толькі можам неяк рэканструіраваць гэта ўсё. Але пры гэтым трэба сказаць, што існавалі і для простых жанчын спосабы вось як бы не падпарадкоўвацца дзвюм галоўным інстытуцыям патрыархальным. Гэта умоўная дзяржава, то бок кіраўнік, нейкі уладар і Просто я хочу заўважыць, нават захачу не бачыць, але у Вікці два пальцы просто перакрыжаваліся, яна сидзіць і не падпарадкоўваецца дзяржаве і царкве, да, ты хацела сказаць так? Я уже адразу бачу. Гэта я веду царквы і царкве. Напрыклад, у нас ёсць вось адзін з яскравых прыкладаў, гэта суполка, я не ведаю, грамадскае аб'яднанне, як мы можам яе назваць, бегінак. І гэта жанчыны, гэта нават, гэта не ордэн манашаскі, яны не былі ў нейкім непасрэдным падпарадкаванні царкве. Яны проста сабраліся разам у такую камуну і супольна пачалі выбудоўваць свой быт па-за межамі дзяржавы і сям'і, якая іх абавязвала да пэўнага ладу жыцця, і па-за межамі царквы, якая гэта таксама рабіла. Вось, і гэта вельмі круто. Woke anarchist queens. Queen Peace. Вось, гэта круто, таму што мужчыны дадумаліся стаць бегінамі толькі значна пазней. Потым царква, як яна заўсёды робіць, яна іх спрабавала вось так да сябе як бы далучыць. Нешта ў іх не атрымалася, яны іх ужо ўсё, яны іх забаранілі потым, калі нічога не атрымалася. Але гэта праўда, так і было. Слухайце, я вось думаю пра тое, што зараз такой скончым гістарычны экскурс на секунду і просто сказаць пра тое, што мы думаем, што жанчынам жылося блага, і я думаю, што так, гэта праўда, жанчынам непараўнальна блага жылося, але я не думаю, што як бы жанчына зараз будзе нейкі тэйк з тик-тока, я нават давай можа не трэба ўжо яго казаць. Я просто падумала, што жанчына ў сучасным горадзе супер апрэсіўным таксама да яе у асяроддзе, у офісе, е што лепш, не ведаю. Окей, ладно, гэта было контровершил. Вы можете выбрать жизнь в офисе или быть самой богатой женщиной Европы? Сколько? 500 лет назад? Не, просто мне падаецца, што я так много кажу усім людзям навокал пра тое, што не, гэта стэрэатып пра сярэднявечча, насамрэч там не было так плохо, што я занадта сильно ў гэта пагрузилась. Давайте забудем, что я сказала. Нет, давайте не забывать, что я сказала. До рэчы, гэта правда. Никто не забыт, ничто не забыто. Я недавно прочитала книжку Лесли Керн «Феміністкі горад», і яна там страшныя рэчы піша пра горад. Сучасны? Так, пра сучасны горад. Пра тое, што як бы з сімвалічнага пункту гледжання хмарачосы гэта абсалютна літаральна фалічныя сімвалы, якія... Офігеть, она бы гэта сказала. Это было ў Шрэку яшчэ колькі год таму. Добрый вечер. А теперь доследжится, и теперь все на нее спасылаются. Спасайте на Шрека, блин. И это, кстати, этот момент в Барби мне понравился больше всего. Не знаю, если кто-то смотрел, когда Кен попадает в реальный мир. И это, я думаю, это самый сильный момент фильма, где он проникается всеми благами патриархата. Мне так подобает, типа, у нас 3 просто дискурса росных. Мне просто бачу, что я живу некие, типа, нулевыми 90-ми, такие Шрек, памятаете Шрек? Барби и феминистская критика. На самом деле я совершенно не помню, что там было в Шреке. Вот. Ладно, гэта так, было такое адхіл у бок, але, трэба сказаць яшчэ, што
калі мы падходзім да тэмы феміністак, што яшчэ мы вось на працягу 18-19 стагоддзяў мы забылі мала таго, што жанчыны кіравалі сваімі міні-дзяржавамі. Яны яшчэ і маглі быць у арміі. Таму больш за тое, яны маглі кіраваць гэтай арміяй, таму што я вось шмат чытаў пра альбегойскі крыжовы паход, і там адна з маіх самых любімых гераіняў гэта Эскалармонда де Фуа, якая буквально яна кіравала абаронай крэпасцяў, яна вела войскі ў напад, і яна загінула падчас абароны адной з іх. Яна была там так, яна таксама была прывілеяванай жанчынай, якая мала буквально там свае замкі. І так, трэба пра гэта памятаць. Так, у гэтым сэнсе проста Эмілія Плятер, яна не выключэнне. То бок мы я думаю, што проста яна у поп-культуры разглядаецца як такі унікум, але давайте проста глядзець на яе як на яшчэ адну жанчыну, якая вось... Просто мне здаецца, што погляд, што галоўнае, што сделала там самае горшае 18-19 стагоддзя, гэта нават не тое, што яно, зараз будзе таксама кантраверсіал, што яно апрэсавала жанчын, а тое, што яно проста спрабавала вынішчыць усе веды пра жанчын мінуласці. Таму што, вось зноў-такі, вяртаючыся да сафанізму, пра якую у нас быў пазамінулы выпуск, пра яе цяпер вельмі мала інфармацыі, больш за тое, шмат яе карцін было атрыбутавана да іншых мастакоў. Там быў гішпанскі кароль, якога былі прыдворныя мастакі. І было яшчэ двое, і вось яе цяперашняе мастацтва, а яна таксама была адной з прыдворных мастачак караля, толькі цяпер, вось прям цяпер знаходзіцца і робяцца яе персанальныя выставы, і яна адкрываецца толькі цяпер, таму што раней гэта, як, што жанчына? Не, гэта был там нейкі гішпанец. И очень много женщин, наверное, которых мы никогда не узнаем, которые что-то делали и выставлялись за мужскими именами. Так. Праўда. Вось. І мы падыходзім бліжэй да нашай тэмы, і трэба сказаць, што вось гэты спор пра жанчын, Кірэль де Фам, чаму я кажу спор пра жанчын, таму што вось гэты артыкль «де» у старафранцузскай, яго можна, перакладаць родным склонам, але у гэтым сэнсе ён можа перакладацца і як спор пра жанчын. То бок мы не можам, гэта адначасова і спор, у якім прымалі ўдзел жанчыны, але яны абмяркоўвалі менавіта саміх сябе. І гэта крута, гэта дыскусія, якая распачалася з такой жанчыны, якую звалі Крысціна Пізанская, і гэта дыскусія, яна доўжылася 400 гадоў, але некаторыя даследчыкі лічаць, што яна доўжыцца да гэтай пары, і таму мы можам разглядаць запіс гэтага падкасту як таксама такое слова ў гэтай дыскусіі. Вось, і гэта крута. Жанчыны, якія пачалі пісаць пра сябе і адкрываць сябе, яны называлі сябе адвакаткамі, але мы можам, я думаю, зараз абсалютна спакойна называць іх феміністкамі, таму што мне падаецца, што тое, пра што я буду сёння расказваць, гэта будзе знаёма вельмі многім дзяўчынам, якія у падлеткавым узросце нешта пачынаюць для сябе адкрываць, чытаць. Вось, просто сёння размаўляла з адной яшчэ дзяўчынай пра другі пол, Сімон дэ Бувуар, і мы размаўлялі пра тое, што калі ты яе адкрываеш гэту кніжку, калі табе 15 год, то гэта адчуваецца быццам цябе проста вось так адкрылі вочы і не даюць іх заплюшчыць. І таму гэтую кніжку, in my honest opinion, было б крута, калі б гэту кніжку чыталі з нейкімі ментаркамі, цютаркамі, таму што гэта такі экспірыенс, які вось даволі ўплываў. Я проста ведаю жанчын, якія разводзяцца са сваімі муж'ямі і расстаюцца са сваімі парнямі пасля таго, як прачытаюць другі пол. Вось такая кніжка. Опасно. Check this. Добра. І чаму ж я загаварыла пра красі? Можа, у вас ёсць нейкія пытанні? Проста у мяне нейкая аналагічная гаворка. Мне проста цікава, мне цікава проста слухаць. Да. Вось. Што там Крысціна?
Так, Крысціна Пізанская, яна пачынае пісаць у абарону жанчын, а трэба сказаць, што ў гэты час у сярэднявеччы існуе агромная колькасць мізагіннай літаратуры, і найвядомейшы з гэтых тэкстаў гэта раман пра розу, і ён быў напісаны, атрымліваецца, у 12 стагоддзі, а Крысціна Пізанская, яна пачынае пісаць у 15-м, але сэнс у тым, што гэта раман пра розу, гэта самы папулярны роман сярэднявечча літаральна. Ну так, мы яго чыталі нават на медыакоме. Я хацеў, знаеш, што сказаць, што гэта вельмі цікава ў кантэксце таго, што я цяпер гляджу, навошта людзі спрачаюцца там пра нейкія штукі ў цютары. Нечаканае параўнанне. І я толькі на днях зразумеў, што насамрэч ідзе проста барацьба таго, што застанецца ў гісторыі, проста які дыскурс пераможа і якая форма сапраўды будзе там захоўвацца і працягвацца. І вось тут тое самае, насамрэч, там мы цяпер глядзім на сярэднявечча праз імя Розы, таму што мы думаем, вось, і там было такое стаўленне да жанчын. І вось, і там прыкладна такім чынам яны маляваліся. Вось тут у нас пачынаецца вось гэты вобраз жанчыны, як такая, якая там чагосьці чакае, і бла-бла-бла. Але насамрэч, гэта, магчыма, было і не так. І гэта было адно з уяўленняў, якое замацавалася толькі праз тое, што яно вось у культурным нейкім сэнсе праз розныя прычыны перамагло. То бок, калі па-іншаму склалася гісторыя, у нас бы вось уяўленне пра базавае пра сярэднявечча магло ісці праз вось спрэчку, пра якую ты расказваеш, вось як гэта спрэчка жанчын пра жанчын. Так, гэта праўда, і калі я кажу, што гэта раман пра ружу, выбачаюся, ну, па-французску роман де ля роз, ён сам папулярны, таму што ў нас, ну, пэўна, калі я не памыляюся, 83 манускрыпта ў нас ёсць. Гэта, ну, гэта значна болей, чым астатніх літаратурных тэкстаў, якія яны засталіся, тыпу, калі ёсць там адзін. Не, ну стоп, ну а чаму яны засталіся? Таму што яны перапісваліся. Яны засталіся, таму што гэта ўсе чыталі відавочна, што гэта ўсім падабалася, і таму гэта перапісвалася, і гэта лічылася неяк крутым. На гэты тэкст цікава глядзець, таму што першая частка напісана адным аўтарам, гэта Гійом де Ларыс, і яна ў такіх святочных, прыгожых трубадурскіх традыцыях, пра якія можна паслухаць у адным з мінулых выпускаў падкаста. Вось што я зайшоў у Вікіпедыі. Але пасля прыкладна 70 год гэты раман дапісвае Жан д'Мён. Імён гэта значыць храмой па-французскі, і ўсё гэта. Всё, пашоў нахер адразу. Всё, пашоў дупа. Я нават слухаць пра яго не хачу, всё. Імя тут кажа пра чалавека вельмі многа, таму што ён дапісвае у такім жанры пародыі, дзе пачынаецца высмейванне вось гэтага культу жанчыны. Ну, як бы, ну, трэба разумець, што гэта проста адваротны бок вось такога стаўлення да жанчын, як да Донны Мадонны, да якой там, не ведаю, нельга дакрануцца, адзін погляд якой гэта проста боская ласка. Але, ну, адваротны бок гэтага, гэта вось самыя такія абскурныя, мізагінныя і мярзотныя анекдоты, якія ўсе ўвасобіліся ў рамане пра ружу. Так, гэта раман пра ружу, але давай вяртацца да нашых жанчын. Все ж такі хопіць ужо даваць прастору і ты час гэтым мужчынам. Так, выбачаюся, гэта праўда. І вось у 1399 году Крысціна Пізанская бярэ ў руку пісала і адказвае ўсім аматарам рамана пра ружу, піша, што гэта лухта. Ну, карацей, лухта, ну, сапраўды, ну, гэта проста немагчыма болей чытаць, хопіць, гэта чытаць, гэта неправда. Тое, што там напісана пра жанчын, гэта неправда. І што самае непрыемнае, гэта тое, што напісаны тэкст у сярэднявеччы таксама разглядаўся трошкі па-іншаму, і таму сказаць, што нешта напісанае неправда, гэта вау, гэта вельмі смела, гэта радыкальна. Я думаю, што тебе проста пісалі ў гэтых каментарах. Ты не разумееш, гэта проста пост-іронія. Мы проста іранізуем над нашай тыпу сучаснасцю. Мы спецыяльна праз гэта паказваем праблемы, якія існуюць у грамадстве. Камон. OMG, why are you so sensitive? Чаму гэты воўк-тренд уже задаўбаў? Сидзіце там у сваёй, там, я не знаю, Фландрии, і там уже гэта. Мы спакойна пішем пра тое, што нам цікава. Вы ўвогуле не выкупаеце жартаў.
А что, уже пошутить нельзя? Нормально, мы заростили. Роман про ружа. Спадзяюся, ім там Не, сорамна стала. Гэта праўда. То бок на гэта людзі па ўсёй Еўропе, мужчыны відавочна, пачалі таксама рэагаваць даволі востра, і прыкладна ёй вось такія пісьма і насылаць. Нічога... З дикпікамі, спадзяюся, замаляванымі. Гэта праўда. Але самая важная ейная праца за жыццё, пэўна, гэта тая, якая напішацца праз 5 год пасля гэтага, ўжо на пачатку 15 стагоддзя, і вось на такім заходзе сярэднявечча, якая называецца «О граде женском» у перакладзе на рускую. Зараз я просто апрацоўваю сваёй галаве, як гэта можна перакласці на беларускую. Можна пакінуць. Про жаночы горад. Моцна. Вось, дзе яна проста апісвае ідэальнае становішча. Там яна як бы звяртаецца таксама і да Мадонны, і да розных іншых аўтарытэтных жанчын у розных увасабленнях і задае ім пытанні, на якія даволі цікава было б атрымаць адказ. Гэта тое, што чаму мужчыны заўсёды вось у літаратуры яны выяўляюць жанчын як нейкіх проста монстраў, якія заўсёды там гатовыя падмануць, якія слабыя душой і целам, якія там тыпу вядзьмаркі, якія халодныя, якія вось ад Евы просто, як бы чаму вось у сярэднявеччы у нас ёсць гэтая, выбачаюся, адхіляюся, гэта Крысціна Пізанская пра гэта не пісала, але сэнс у тым, што ў сярэднявеччы у тэалагічнай думкі было вельмі распаўсюджанае меркаванне пра Еву як пра чалавечыцу, якая першая як бы нарадзіла грэх, і праз яе ў нас усё так блага, але ўсё ж такі яе ж тыпу потым Христос вывеў, як бы ўсё нармальна, яе прабачылі. У чым праблема? Вось. А Крысціна, яна піша пра тое, як круто было б у жаночым грамадстве, і абураецца з той нагоды, што яна не разумее, чаму так несправядліва, чаму так несправядлівае гэтае стаўленне, таму што яна сама піша пра тое, што калі яна пачала чытаць і антычных аўтараў нейкіх, і сярэднявечных аўтарытэтаў, яна спачатку вельмі разгубілася, і ў яе здарылася тое, што мы б назвалі зараз крызісам ідэнтычнасці, таму што яна перастала верыць сваім асабістым адчуванням. Яна пачала ўспрымаць сябе праз прызму таго, як пра жанчын пісалі розныя аўтары-мужчыны. А пісалі блага. Пісалі, што як бы жанчына, проста ніс. Тут трэба адзначыць, што наш усімі любімы, каханы кімсьці Бакача, ён вось быў такім адзін з эмблемаў ахоўнікаў жаночых праў сярэднявеччы, то бок ён пісаў працы пра вядомых жанчын, але ўсё ж такі, калі мы адкроем уступ да Дэкамерона, мы ўбачым там, што напісана, вось я гэту кнігу напісаў пра жанчын, якія нічога тыпу не робяць днямі, сумна, сумна, і яшчэ адзін прафем аказаўся зліты. Там літаральна напісана, што вось жанчыны, яны ж нічым не займаюцца, хай пачытаюць кніжку маю. І дзякую, што я напісаў кніжку пра жанчын, але можна было неяк больш careful да нас паставіцца, да маіх бабак наших. Это просто мужчины в это время решили выдумать патриархат, и они приступили за работу, и то, о чем мы сейчас говорим, это попытки сопротивления. Но, кажется, потом они наверстали. Гэта праўда. То бок, гэта круто, таму што вось так, да, Крысціны Пізанскай я не сустракала такіх, і пэўна ніхто не сустракаў, такіх вельмі чулівых, пры гэтым даволі дакладных прынцыпаў
і псіхалагічнага пісьма ў гэтым сэнсе, але псіхалагічнага асабліва жаночага, таму што калі мы кажам пра еўрапейскі псіхалагізм і пра псіхалагізм у мастацкай літаратуры, які потым патрохі у нас і выпрацаваўся у псіхалогію, псіхааналіз і тое, на чым як бы базіруецца наша культура, мы пачынаем быццам бы з Аўгустына і яго споведзі. Але вось круто, што ў нас ёсць вось гэта мужчынская споведь і ягоныя праблемы, то бок я зараз нічога не збіраюся казаць дрэннага пра Аўгустына, але калі хтосьці адкрываў гэту споведь, то там ёсць вельмі controversial праблематик моманты, таксама звязаныя з яго мізагіннымі пазіцыямі, але ягоныя мізагінныя пазіцыі звязаны з тым, што ён проста не можа кантраляваць сваё жаданне. Але там як бы не тое, што what can I do? А Крысціна Пізанская дае нам жаночы погляд на тое, як думалі і маглі думаць пра сябе жанчыны і пра тое, што яна, перажыўшы гэты наймацнейшы крызіс, яна здолела паглядзець на сябе ўсё ж сваімі вачыма і прызнаць, што не, гэта неправда. То, што яны пішуць, гэта неправда, і я хачу пісаць праўду. Ніфіга, она прям піша, што ўсё гэта, тыпу, хлусня, лухта і якой яна і дае прапанову, тыпу не чытаць іх ці чытаць нейкім чынам, які яна дае погляд новы. Вельмі важна тое, што мы зараз усё яшчэ кажам пра сярэднявечча, і там аўторытас гэта аўкторытас, то бок аўтар гэта аўтарытэт, і такі, праз які пераступіць вельмі складана, і таму вось з гэтым было і звязана тое, што прызнаць тое, што там хтосьці піша пра жанчын з антычных аўтараў. А ў тыя часы ўжо пераклалі Арыстотеля? Так, вядома. Дарэчы, там пра антычных аўтараў таксама у яе быццам бы ёсць, я можа нават найду пра каго, але гэта не так сапраўды не так важна. Вось, і яна проста сказаць, што гэта неправда, гэта ўжо абсалютна як бы еретычна, абсалютна смела, і больш за тое напісаць пра тое, што яна сама адчувае, то бок гэты крытычны погляд, які зыходзіць з унутраных пазіцый, гэта таксама суперсмела, таму што вынесці ў сферу поля публічнага тое асабістае, гэта таксама незвычайна. Это цікава, мне здаецца, што у нашай такой гістарыяграфіі ёсць такое, што гэтым першым зрабіў там можа Мантэнь нейкі, які там пачаў казаць менавіта пра настолькі быў ужо антрапацэнтрычны свет, што ён быў гатовы проста буквальна пісаць пра сябе і свае думкі, а не спасылацца і за вось нейкі аўтарытэт, і я пішу ў крытыку там кагосьці і па гэтай структуры, а вось гэта неяк гэта змяняе. Можа, не ён быў першы, а вось яна і хтосьці там за ёй. Я таксама так думаю, таму што яна не першая, хто піша ў абарону жанчын нешта, таму што вось гэта рабіў Бакачча, гэта рабілі іншыя людзі. Але яна першая, хто даследуе праблему. І гэта мне вельмі нагадвае вось сучасныя метады, падыходы да сацыяльных навук, калі людзі, якія праводзяць даследаванні, яны вінны, быццам бы вінны, мы чакаем ад іх, што яны таксама сутыкаліся з гэтым досведам, што калі ты пішаш, калі ты даследуеш oppressed minorities, мы мяркуем, што ты сам перажыў гэта, і таму ты можаш як бы ізнутры казаць, і ізнутры адначасова, і з пункту гледжання даследчыка. Вось, і яна першая, хто выводзіць дыскусію пра жанчын наогул на ўзровень абмеркавання паміж жанчынамі таксама. То бок, калі мы кажам пра нейкі жаночы вопрос, калі ён і існаваў, то ён вырашаўся выключна мужчынамі. А Крысціна Пізанская, яна проста запрасіла ў гэтую гутарку жанчын. Яна сказала, давайте мы ўсе проста зараз, калі вы хаціце пра нас пісаць, то давайте вы з намі гэта неяк будзеце ўдакладняць. Ёсць там нейкі глядзі, мы з табой гаворым пра праблематыку, так, што яна падымае гэта крытычнае. А я зноў паўторю гэта пытанне. Яна знаходзіць нейкую вынік этаму, нейкая вынаходы з гэтай сітуацыі, нейкі праект, як гэта можна змяняць, ці яна больш менавіта ў крытыку ідзе і разважае пра то, як на яе гэта паўплывала, напрыклад. Мяркую, што
менавіта праксіса, потому як гэта змяніць, яна не вынаходзіць, і гэта таксама такая тупіковая кропка і нашай культуры таксама, таму што вось гэтыя аўтары, яны туду неотменимы. Ось. І яна нічога не магла зрабіць у свой час, 1000 год таму з гэтым. І, на жаль, мы таксама не можам нічога зрабіць з тым, што людзі проста атрымліваюць адукацыю, вывучаючы гэтых аўтараў. І таму нам мы павінны, магчыма, зараз тут я трошкі перабольшваю, калі кажу пра тое, што яна прапануе крытычную оптыку. Але ўсё ж такі, мы ж размаўляем пра той час сваімі словамі, і я сыходжу з той пазіцыі, што мы ўсё роўна ніколі не зможам даведацца, як усё было насамрэч. Таму можам размаўляць так, як нам зручна, і мне зручна сказаць, што яна прапаноўвае крытычны падыход да канона. А вось ты казала спачатку, што там была нейкая суполка, то бок у яе былі прыхільніцы. Канешне, у яе былі прыхільніцы, і яны пачалі, вось яна развязала жанчынам рукі і вусны, таму што пасля яе пачалі пісаць вельмі многа пра жанчын і мужчыны і жанчыны. І завязалася такая эпісталярная спрэчка, то бок, што хтосьці нешта піша, і пра гэта дазнаюцца іншыя і ўступаюць у палеміку, і гэта і ліставанне, і нейкія і адкрытае ліставанне, і прыватнае ліставанне, то бок усе гэтыя матэрыялы, яны збіраюцца вось у гэтую большую кіральдафам. Мы не можам прасачыць такую канкрэтную пэўную галіну, як гэта развівалася паступова, але вось розныя самыя розныя тэксты у нас ёсць, і то бок пачынаюць жанчыны эксперыментаваць з літаратурнымі жанрамі, якія былі, я б так сказала, былі у валоданні мужчынамі, і таксама яны не заўсёды, яны маглі менавіта служыць мізагінным мэтам. І жанчыны проста могуць браць гэтыя жанры, неяк іх перапрацоўваць, неяк пісаць штосьці новае, штосьці сваё, вось так, карцей, у яе было даволі многа прыхільніц, я буду, пэўна, пра іх пачынаць расказваць, але, пэўна, у кагосьці не было пытання выпадково. Я все еще думаю о том, что вообще не обязательно, мне кажется, считать, что мы не можем построить какой-то нарратив без авторов-мизогинов. Мне кажется, точно так же, как когда-то был построен нарратив без женщин, можно построить нарратив теперь без мизогинов. И это действительно просто мы занимаемся не тем, что мы раскрываем, а как же все там было, а мы создаем свое собственное представление о прошлом, в котором мы можем просто уделить равное внимание авторам-женщинам. Микита, я с тобой абсолютно згодна, и я думаю, что можно привести приклад у даволі відавочны, про які я тебе уже распавядала, Анна-Марія фон Шурман, якая пісала свайму сябру гуманісту, гэта ўжо было трошкі пазней, пасля Крысціны Пізанскай, але яна пісала яму, калі ласка, не прысвячай мне свой трактат у ахову жанчын, таму што мяне проста знішчыць. Таму што мне проста усе мужчыны на мяне накінуцца, і я гэтага не хачу. А яна была сапраўды вельмі адукаваная, і асветніца і гэтак далей. І гэта даволі сумна, таму, можа быць, нам сапраўды трэба ўжо адыходзіць ад пункту гледжання проста крытычнага погляда, які кімсьці можа быць, не ведаю, які кімсьці можа быць асэнсаваны, а кімсьці і не, і проста прыняць вось Мікіцін радыкальны пункт гледжання і проста, ўжо скінуць гэтых людзей і ўсё. Действительно. Які у нас круты вынік падыходзіць. Действительно, я считаю, что мы можем просто прийти в тот уровень, на тот уровень восприятия вот этого
человеконенавистничества, которые излучали этот автор, на уровне того, что других примеров человеконенавистничества, как, допустим, мы не изучаем национал-социалистических авторов, мы также можем не изучать и авторов мизогинов. Слухай, гэта вельмі крутая думка. Я думаю, што трэба гэта ўсім взять на заметку. Я спадзяюся, нас слухаюць школьныя настаўнікі універсітэцкія, і што яны... Я спадзяюся, што не. Вам тут добра, вы прыйшлі, расказалі свае экстрэмісцкія штукі, пашлі далейшай, а мне гэтым яшчэ займацца. Круто вам. Вось, і што яны... Ладно, можа быць, нас слухаюць нехта іншы, Хто вышэй? Міністр адукацыі. Добрый вечар. Міністр абразавання ООН. І што нам трэба ўжо неяк switching sides і, ну, замест... А стрелочка не поворачивается вообще-то. Пум-пум-пум. Ну так, слухай, давай размаўляць з тобой па-чалавечы. Всё ж таки стрелочка не поворачивалась у іншым кейсе. Okay. Вяртаемся да... Гэта іншае. Да, да іншых жанчын. І з тым, што Мікіта мае рацыю, я хацела б яшчэ адну такую ілюстрацыю напрыканцы падвесці пра тое, што у Мантэня, пра якога Уладзь ужо сёння згадваў, была такая суразмоўніца, як Марі де Гурне, і яна была вельмі адукаваная, класная, і яе таксама цікава чытаць як філосафку і гэтак далей, але у падрыхтоўцы зборніка сачыненняў Мантэня на пачатку 20-го стагоддзя Задумайтесь. Чалавек, навуковец, які падрыхтоўваў гэта, пісаў пра Марі де Гурне вельмі такія абразлівыя каментары пра тое, што тыпу, ну вось, не вельмі цікава яе тут чытаць і мог выразаць, выкідваць тое, што напіша, але гэта, ну, гэта ніяк не заснавана, то чаму ён гэта рабіў, проста акрамя таго, што ён не уяўляў, што ў часы Мантэня жанчына можа быць адукаванай, як бы рэпрадуцыраваць не толькі дзяцей, але і новыя ідэі, веды, гэтак далей, гэтак далей. Мне здаецца, гэта круты вынік, і у мяне ёсць некалькі інсайтаў, і ад слова Мікіты, і ад слова Вікці. Я проста раю всім нашым слухачам, па-першае, прачытаць тое, на што сёння спасылалася Вікця. Это, на жаль, ёсць толькі на рускай мове, правда? Так. Ну, мы вам дашлем на рускай і на нейкай іншай мове. Можаце абраць сабе. В оригинале. Мікіта, у тебя есть тогда? Да, на старожито-французской. Я думаю, все, что я сказал, отсылаю к тому, что я уже сказал. Нормально. Віктя? Так, і, ну, калі нас слухаюць перакладчыкі, перакладчыцы, то час заняцца вось гэтымі перакладамі. І яшчэ час падпісацца на тэлеграм-канал Вікці з яе вершамі. Ого, так можна? Так, тэлеграм-канал Мікіты з яго вершамі, на тэлеграм-канал «Вось што я зайшоў у Вікіпедыі», на всё гэта можна падпісацца, як і на сам падкаст. Або падабаецца, што Вікся слухае, нібыта я ёй раю, типа, ага, падпісацца, да, добра. Я зраблю. На тэлеграм-канал падкасту і абавязкова расказвайце пра гэтыя выпускі сваім сябрам і незнаёмым людзям таксама. Дзякую вам, падпісвайцеся паўсюль. Бывайце, да наступнага тыдню. Пакуль. Пакуль.